час маё Першы мастацкі фільм украінская рэжыссера дакументаліста Сергея Лазніцы, які родам з беларускага гораду баранавічы. Стужка жнята ў 2010 годзе ў супрацы з кінематаграфістамі Україніны няецчынны галяндыі. У галоўнай ролі Віктор Неец, які таксама нарадзіўся ў баранавічах, скончыў беларускі універсітэт культуры і мастацтваў працаваў у беларускім тэатры юна гледача. Цпер актор расійскае кіно. Фільм, шчасце маю у 2010 годзе атрымаў гран-при Мска міжнародна кінафестывалю Лстапад. Раней у тым жа годзе стужка ўдзельнічала у конкурснай праграме Каска кінофестывалю была номінантам на залатую пальмавую галінку. Фільм будзем глядзець на мове арыгіналу па-расійску. Гоем кінаклюбу сёння калега Сергея Лазніцы, знаны беларускі рэжыссер дакументальна кіно. Віктор шлюк, а віктор шлюк, як і серге Лажніца, таксама мае досвед працы ў гульнявым, ці як прынята казаць мастацкім кіно. Віктор, чаму рэжысёры дакументалісты, прызнаныя ва ўсім свеце, з дзясяткамі узнагародаў на міжнародных кінофестывалях раптам з дакументальнага кіно прыходдзя у гульнявоого, ну прыклад, навошта вы прыйшлі ў кіно мастацкае і серей лажніца таксама но ну, тут раўняць няма чаго я думаю што мой вопыт быў дужа сціплы і хутчэй я хацеў просто пашырыць некія рамкі і нейкі вопыт от арыаці які у мяне не было да гэтага наконт чаму прыходіць чаму прыходзіць у великае кіно як называли то в советецкім союзе дакументальнае кіно анімацыя было малое кіно а мастацкое ці і іравое кіно это было велика кіно это такая я не знаю бздуру такая але якая існуе может быть то кіно у былым советкім союзе и многія рэжысёры у адрозненне ад лазніцы вялікія э, выдатныя э, рэжысёры они ніколі не хаце и не здымали ігравое э, кіно сергей это іншая э, абсалютна история тому что сергей ён хацеў быць рэжысёром мастацкага кіно і ён учыўся у, у москве менавіта на рэжысёр мастацкага кіно і просто тыя гады девяносто е яны не далі магчымасці здымаць кіно ігравое і глазніца пачаў здымаць у тысяча шесть годзе дакументальныя фільмы і, і, і гэта был паспяховы вопыт і таму ён uh, затрымаўся дакументальнікі ну а потым калі адкрылася uh, такая магчымасць калі ён стварыў uh, калі ён сам стварыў такую магчымасць ён можа сказаць перайшоў ці пачаў сумяшчаць і дакументальныя фільмы, ён зараз дым мае і мастацкі фільмы. ці магчыма, у мастацкім кіно дасягнуць той самойй ступені праўды, як і ў дакументальным кіно. івогуле, дзе дзе канчаюцца дакументы, пачынаецца гульнявое ігравое кіно. У дакументальным кіно столькі ж сама праўда, як і у, і ў ігравым кіно? абсалютна столькі сама, можна сказаць яе там няма. Таму калі гаварыць пра праўду, якая можна называць у розных яе відах ці аб абзываць па рознаму, але праўда, якую паказваюць у кіно, яна іншая гатунку зусім, яна павінна быць пераш ўсё мастацкай праўдай, а мастацкі праўда это, это праўда вобразу, вобразна мыслення, гэта праўда ўда мастацтва, таму гэта вельмі доўгая такая можа быць гаворка пра што такое праўда. Праўды няма, у кіно праўды няма. Tá. Сергей Лазніца вельмі шмат здымаў фільмаў пра правінцыйную рассію. Ён ведае яе праблемы, ён ужо не аднойчыў дакументальным кіно, паказваў тупіковасць, скажем так гістарычна шляху рассеі. Што нова ён адкрывае пра рассею, вось у гэтым мастацкім фільме шчасце маё ці знаходзцца фільм яшчэ скажем і ў рэчышчы тых расійскіх фільм у апошніх гадоў які часам прынята называць таким словом як чарнуха справа тым что сер'ей з тых людзей яны нічогоога не адкрыў ён адкрыў сябе ён адкрыў сябе як рэжысёра мастацкага кіно як чалавека таленавіта і здольнага перш за все Можа, вельмі шмат здымаецца бяздарных фільмаў, іх намного больш, чым таленавітых. І асабліва бездарнасці любяць здымаць ўсё такое пастрашней, пакрываей, па по, так пачарней. Вот, але прыходдзяць некаторыя люди это называется агульным, агульным словом чарнуха але гэта хутчэй можно назвать в эту массу рэжысёр якія спекулююць на, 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 на этой чорнай теме но любую тэму не толькі расійая просто жыцця ці некая темаа смерти напрыклад вельмі часам спекулятыўна выкарыстоўваецца але сергевич чалавек здольны таленавіты і ён прыйшоў просто натуральна прыйшоў з дакументальнае кіно зсты фільмаў які ён здымаў на працягу десять гадоў са сваёй гэтай тэмай якая адголоскі этой тэмы былі ва ўсіх его дакументальных фільмаў і можна сказаць все дакументальныя фільмы вот гэтыя тэмы якія ён это і палустанак гэта і партрет гэта і пейзаж калі ён здымаў фільм на адным прыпынку і людзі стаялі чакалі аўтобусы на цэлую гадзіну ён з гэтымі тэмамі я прышоў якраз, у якразу і учасце маё это быў фільм такі ну, як сказаць які канцэнтраваўкі не столькі матывы колькі думкі сергея пра Ну, в гэтым выпадку про расійскае жыццё виіктор як так сталася что на такім вельмі афіцыйным кінофестывале міжнародным фестывалі як лістапад у менску у беларусі вось такой ідэалогій якая укаранненая у савецкасць у прарасійскасць мог перамагчы фільм шчасце маё лажніцы ведаеце что э, это дагладзінае пытанне таму что на фестывалях як правило все вырашшае журы, а не дыррекцыя ці не арганізатары фестыва тым больш організзааторам фестыва лістапад з'яўляецца прыватнае прадпрыемство і я не думаю што яны ціснулі на, на журы я думаю что на они не змаглі просто это сорамна таму это было міжнародная журы і міжнародная журы гэты фільм вызначыла ў той праграме, якую адбірала дыррекцыя лістапада як лепшы я тады был, я тады бы так быў у журы, але дакументальным фільмам я ведаю што гэты філь выклікаў вельмі адназначную рэакцыю але гэта быў фільм самы самы не то что нават скандальны а самы такі яркі у той праграме і там само сабой што грандпри ён атрымаў это калі гаварыць без вот этой вот ідэалагічных некіх такіх накідванняў все прасцей як чым мы думаем ўсё прасцей і не думаю что гэта было чтобы гэты фільм быў до конца многімі дагледжаны і э, не думаю что многія просто здагадаліся пра што это и чтоіль чаму герой у канцы расстрэльвае усіх хутчэй і он расстрэльвае ўсіх але хутчэй самы важный кадр что ён з гэтым пісталлетам ідзе далей у цемру конечно гэта вобраз конечно гэта метафора конечно гэта, гэта сергей рабіў ад свайго розуму хутчэй і гэта так та сказать розуму такого даволі яркага і адукаванага чалавека ў гэтым фільме шмат і гэты фільм мае форму і гэта форма якраз абядновае здаецца у не аб бедднаць этой все эпізоды але ён мудраецца іх всіх аб'дноўваць і вобраз россии ці савецка вот, этой прасторы хутчэй я сказаў бы что это э, вобраз савецкай прасторы ён якраз складаецца з многих многіх речаў і у тым ліку из мінулага таму вот этой ретраспекцыі у мінуля ён не мог по э, так скажем чыста рэальных речах не мог этой рэтраспекцыі напрыкладаваць революция потому что те люди не могли жить нават коли многие лечили кольки гадоў было этому лейтенанту які потым у канцы фильма зявляются деты ты вот такие рассказываю свою историюю то не семьдесят до прошло ему уже под девяносто повінны быть но ну, тут такие да, да, допуски есть и он маладзей выглядая гэты человек але сергей не мог и але ему патпотреббны были вот, менавіта гістарычные некие продумовы и показать что это было и раней І зараз існуе нікуды не знікла але яшчэ раз напоминаю это хутчэй э, мне так здаецца фільм про наше савецка пасаавецкае жыццё чым расійскае невялічкае пытанне якое я не магу не задать таму что натуральна яго зададуць у чайше прагляду нашы гледачы у бальшыні фільму скажем апошніх двух дзесягоддзяў расійскіх ці нават фільмаў інш нацыянальных прарасеяў абавязкова бы прысутнічае расійскае брыдкаслоўе чаму як вы да это стаце як даа ставіцца ну даставіцца по рознаму але э, у тым годзе напрыклад у рас россии быў цэлы скандал з фільмаў з вягинцева якія звязаны з матамі фільма быкава і так далей это праблема але быццам яна вырашана вырашыла так что яны забаронілі это показзу кінотэатра у россии але калі гаварыць про тое наколькі мат расійскі мат можа быць у фільме ён можа быць толькі толькі при одной мове калі ён з'яўляецца ну я не ведаю як мастацкім сродкам але не але не з'яўляецца мат делелем мата Вот, таму што многія просто асабліва ў дакументальным кіно людзі, якія героі расійскія у беларусі, ёсць такія героі у захстане,сюды ёсць такія героі, якія гавараць на русскай мое, не умеюць гаварыць наогул на па рускі, они говоряць матам. Вот, вот это праблема тады трэба вырашаць, ці можна гэты фільм здымаць наогул, не кажуць ужо паказваць ці нельга. тут трэба рабіць выбор. Трэба рабіць выбор, але калі ў мастацкім фільме гэта робіцца сапраўды возьмице які эпізод у лазніцы, дзе ідуць вот гэтыя непрафесільныя акцёры. Акі палками по па голове стукнули это галоўную героя и гаворыць на, на выдатнай расійскай літаратурной мове это будзе фальшиво все а яны, и, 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 я ведаю как это здымалася и сергей, сергей прасіў их не то что прасіва а даваў ім тэкст дзе не было мата але яны не могли яны исправлялись это было все фальшиво и як толькі сергей тады сер перастаў змагацца заым сказал гаы як у жыцці значит россия без мата практычна Гав... не магчыма это былі украінскія бамжы значит э, значит гаварыце як у жыцці і бамжы пачалі гаварыць гениальны тэкст і куда ты выпкинешь на завяршэнне вельмі короткае пытанне і вельмі короткий хацеў бы пачуць ад вас адказ дзеля чаго навошта белорусам глядзець сёння вось гэты філь сергея лазніца шчасце маё это фильм про наша советкае счасье і таму беларусам, як вельмі людзям савецкім гэта глядзець карысна Не ўсім правда, але тых тым якія ўмеюць думаць і умеюць глядзець такія доўгія фільмы. Дякуй вялікі віктор за размову трэба думаць, разважаць і не забывать, что наша мінулае можа прывесці нас у яшчэ гладшую будучку.